Добрый вечар, шаноўныя калегі. Вітаю ўсіх неабыякавых, усіх зацікаўленых польскай паэзіяй, польскай літаратурай, сусветнай літаратурай, беларуска-польскім і польска-беларускім дыялогам. У нас сёлета апошняя у гэтым годзе. Апошняя у гэтым годзе сустрэча з цыклу санаторый пад кліпсідрай, і напярэдадні калядаў па заходнім календары мы сёння чытаем польскую паэзію. Мы сёння чытаем беларускія пераклады польскай паэзіі. Мы чытаем паэзію, натхнёную цудам Божага нараджэння. Мы чытаем паэзію, перапоўненую, адзначаную атрыбутамі гэтага улюбёнага свята, калі праваслаўныя выразна робяць акцэнт на цудзе Божага уваскрэсення, воскрэшэння, то для заходняга свету сам факт цудоўных народзін ёсць неймаверным, натхняльным на чаканне цуду і павароту да лепшага свету навокал нас, нашага жыцця і нас саміх грэшных, што ўжо казаць. Мы сёння размаўляем у трыялогу разам з двума шаноўнымі госцямі гэтай зум-канферэнцыі, разам з Марынай Казлоўскай. Ці можа, пакажыся, калі ласка, Марына Міхайлаўна, вельмі прыемна цябе бачыць. Марына з Менску, з месца працы так ударна працуе, што з працоўнага кабінету. Месца, якое нельзя называць. Разам з намі на 2 гадзіны рознічыся ад нас па еўрапейскім часе з Польшчы на сувязі Кацярына Маціеўская, таксама перакладчыца польскай паэзіі. Адгукніся, пакажыся, Каця. Прывітанне. Прывітанне. А яшчэ ў нас будзе сюрпрыз. Свой відэазварот, сваю шчодрую даніну перакладчыцкую падарыла нашай сённяшняй імпрэзе Марыя Мартысевіч. Таму яе адначасова 2. Яна падпісвае сваю дзіцячую кнігу ў Акадэм-кнізе, але разам з намі будзе чытаць фантастычную калядную нізку прыўкраснага польскага паэта. Шчыры дзякуй Польскаму інстытуту, які нязменна рупіцца пра цыкл нашых перадач, нашых чытанняў. Дзякуй адсутнай на экране Вользе Гуд, якая будзе дапамагаць нам у нашых развагах, у нашых чытаннях, у нашым дыялогу. А я як на правах эпіграфа пачну, потым мы пагрузімся у рубеж 18-19 стагоддзя, а пачну з жывога паэта, аднаго з карыфеяў сучаснай польскай паэзіі, драматургіі, тэатру, эстрады, дасціпны, бліскучы, разам з тым лірычны і чуллівы, калі паэтычныя задачы гэтага патрабуюць. Эрнест Брыль, які склаў цэлую кніжку каляднай паэзіі цягам дзесяцігоддзяў, і такі пралог да яе, такі уступ я вам пакажу. Не блізко, а можа і блізко. Залежы, як на то спойрzyć, lecz do tej stajenki cichej każdy z nas wreszcie dojdzie. Jedni przez śniegi przeczyste, za to połżywy od mrozu, inni przez deszcz siarczysty, ktoś i pustynią może. Staniemy zdumieni prawdziwie, długo się będzie myślało, że wieczność
jest taka naiwna, nieśmiała jak dziecko małe. Бачыце, мы адразу уводзім у паэзію матыў вандроўкі. Што гэта за вандроўка? Гэта вандроўка магаў ці каралёў, ці цароў, ці мудрацоў, ці вешчуноў, ці валхоў, якія пабачылі бэтлеемскую ці віфлеемскую зорку і ідуць за яе святлом. Ці можа быць гэта сям'я, якая ратуецца ад смяротнай небяспекі, якая павісла над юдэйскімі немаўляткамі праз прагнага да ўлады цара Ірада. Ці гэта наша жыццё, нашае удасканаленне? Зрэшты, я яшчэ не чытаў вам сваёй спробы перакладу. Эрнест Брыль. Не блізка, а можа і блізка, бо розніца, лёс падарожны. Да той бэтлеемскай калыскі калісь дабіраецца кожны, хто зябка брыдзе ў завіруку, а іншыя ў дождж несціханы, а нехта гартуецца ў руху праз гарачыню і барханы, а потым над радасным дзівам спыняемся, думаем, дзячым за вечную мудрасць з наівам у позірку сына дзіцячым. Мы сёння будзем не толькі чытаць, але і польская калядная традыцыя, як і ў самых розных краінах, вершаваная традыцыя, яна неаддзельная ад музыкі і спеву, калядак, калядных песень, якія могуць быць самай рознай тэматыкі, але не беспрэчна круцяцца вакол галоўных атрыбутаў гэтага рытуалу. Яны мусяць несці штосьці святочнае, жыццесцвярджальнае, аптымістычнае ў аснове асноваў. З адной такой мы пачнем. Магчыма, гэта найулюбёная польская калядка, але адначасова ёсць стопудовым фактам польскай класічнай паэзіі рубежа 18-19 стагоддзя. Верш, які называецца «Песня пра Божае нараджэнне», у яго ёсць назва, альбо часцей яго называюць па першым радку «Бук ще родзі моц трухлее». Заўважце, уся першая страфа збудаваная на парадоксах, на антытэзах. І гэтыя антытэзы, гэтыя парадоксы павінны цудоўнасць, неймавернасць Божага нараджэння перадаваць. Заўважце, што аўтары калядак, Францішак Карпінскі завуць польскага паэта. Ён класік польскай літаратуры, але адначасова яго земляком могуць назваць украінцы, бо ён там нарадзіўся. Беларусы, бо на тэрыторыі сённяшняй Беларусі ён ладны кавалак жыцця пражыў. Ён выдаваў не адну кнігу ў Гародні, напрыклад. Ён памёр у Ваўкавыску, ён пахаваны на тэрыторыі касцёла ў Лыскаве на Пружаншчыне, і кожны можа таксама адправіцца ў падарожжа і пераканацца па важных літаратурных месцінах, уласна кажучы. З дапамогаю волі Гуд запрашаю у нетыповым, у выкшталцоным, у рафінаванай джазавай інтэрпрэтацыі паслухаць бліскучую Анну Марыю Ёпек, яе джазавую інтэрпрэтацыю песні пра Божае нараджэнне. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończone. Zgardzony, okryty chwałą śmiertelną.
Mniejszowie urodzony, mu za kolebkę dano. Cóż jest, czym był otoczony, było pasterzem i siano. Ubodzy was to spotkało, witać go przed bogaczami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Ubodzy was to spotkało, widać go przed bogaczami, a słowo ciałem się stało. Дякую, геніальний джазовий співачці. Зараз я спробую показати свою спробу перекладу, а ви, шановні колеги, зверніть увагу, як від самого початку автори колядок, колядної лірики черпають одночасово з обидвох біблійних крыніц, з яких ми ведаем пра свята і цуд, што адлюстроўвае гэтае свята. Это другі раздзел Евангелия паводле Мацея і другі раздзел Евангелия паводле Лукаша. Гэтыя песні, гэтыя вершы не дзеляць сюжэты, скажем, з'яўлення вандроўных магаў Каспара, Мельхіора і Бальтазара ад евангеліста Мацея дапаўняецца з'яўленнем пастухоў ад евангеліста Лукаша, якіх анёлы вядуць. Пра ўсё гэта, што праўда, у розных строфах напісаў Францішак Карпінскі. Песня пра Божае нараджэнне. Бог прыходзіць, моц трухлее, цар нябёс у чыстым ззянні, змрок гарыць, святло цямнее за мяжой абмежавання. Быў смяротны, стаў трывала у вечнасці панад вякамі, калі слова целом стало, нарадзіўшыся між намі. Не заві раскош цудам, Бог радзіўся не ў палацы, раздзяліўшы з Божым людам яго радасці і працы. Ён пакутаваў нямала, бо віной былі мы самі, калі слова целом стало, нарадзіўшыся між намі. Пастухоў вядуць анёлы, каб упалі на калені, там, дзе ў яслях між жывёлы Божий сын ляжыць на сене, шчасце бедных напаткала, збаўца быў не з багачамі, калі слова целом стало, нарадзіўшыся між намі. Магі рушылі ў дарогу, бо вяла іх зорка шчыра, каб дарункі неслі Богу ладан з золата і міру іх данін. Побач зяла з пастуховымі дарамі, калі слова целом стало, нарадзіўшыся між намі. Злітуйся, нябесны сыне, з нашай бацькаўшчыны мілай, хто жыве ў тваёй краіне, ахіні святлом і сілай. Абмінае, хай навала нашай вёскі з гарадамі, калі слова целом стало, нарадзіўшыся між намі. Думаю, яшчэ не раз, чытаючы калядную паэзію, мы будзем думаць не толькі пра сусвет, не толькі пра дыялог неба і зямлі, айца і сына. Мы будзем думаць пра дыялог яшчэ універсальнага і канкрэтнага, у канкрэтныя стагоддзі, на канкрэтных землях, у калядках і каляднай паэзіі, разам са знакамі вечнасці, знакамі універсуму, з'яўляюцца краявіды той краіны, асаблівасці той мовы, на якіх яно ўсё пісалася. Таму, чытаючы беларускія перастварэнні польскай каляднай лірыкі, мы, канешне, сёння думаем пра нашу краіну, пра наш лёс, пра тое, што часам цемра згушчаецца так, што вельмі
хочется святла і бракуе сапраўднага цуду для зменаў да лепшага, на што мы, безумоўна, ўсе спадзяемся, але падставаў шукаем і у сабе самі. Ніхто ні з неба, ні з суседзяў не зробіць наш цуд за нас. Гэта яшчэ адно вымярэнне нашых развагаў на каляды і Новы год. Хочется запросіць да дыалогу прыўкрасную, уже уганараваную першымі прэстыжнымі узнагародамі перакладчыцу прозы і паэзіі Кацярыну Маціеўскую, якая пакажа нам і апавядзе не пра абы каго. Мы зараз праскокваем усё 19 стагоддзя. Кацярына пакажа двух абсалютна культавых паэтаў, якія так па-сапраўднаму пачынаюць 20 стагоддзя, якія адной нагой растуць у з рубежа стагоддзяў, з дэкадансу, з пачатку стагоддзя, з таго, што ў Польшчы называецца модай польскай, да, маладой Польшчай, а потым ператвараюцца ў дзве самыя важныя, можа быць, постаці у польскай паэзіі першай паловы 20 стагоддзя. Гэта Баляслаў Лесьмян і Леапольд Стаф, пра чые калядкі, пра чыю калядную лірыку запрашаю Каці пагаварыць, прадставіць іх і пачытаць. Дзякуй, Андрей. Улічваючы спецыфіку паэтаў, хацелось бы, перафразаваўшы вядомы анекдот, сказаць, які паэт, такія каляды. Вось, таму я спачатку хачу згусціць цемру Лесьмянам, каб потым разагнаць яе Стафам. Баляслаў Лесьмян слаўны тым, што у яго паэзіі ўсё пачынаецца там, дзе звычайна ў іншых заканчваецца. У яго ўсё пачынаецца са смерці. Каб жыць, квітнець і пахнуць у нябыце. І ягоны верш пра каляды, ён называецца «Віфлеем», «Бэтлеем» у арыгінале, ён не выключэнне. Але нагода для аптымізму ўсё адно ёсць, таму што, наколькі я ведаю, у паэзіі Лесьмяна яшчэ нікому памерці не ўдалося. Хаця стараліся. Віфлеем. Прачынаюся ў сне. Зорны пыл над вачыма. Што ўсе гэтыя бачанні маюць на мэце? Я іду ўслед за магамі ў свет немагчымы, не падобны да ўсіх іншасветаў на свеце. Я бягу толькі б бегчы, адпрэчваю горыч. Горыч, страх ці трывога нічога не значыць, бо не першыя статкі на пашы, а поруч віфлеемскія вокны, што Бога не бачыць. Што ж, цяпер ці ніколі? Іду да пячоры. Часу мала, спяшайся, зямная галеча. А пастух, што там цуды? Храпеля разоры. Імем зоркі прашу, вставай, чалавеча. Дзе падзеліся магі? Гавораць, нібыта, разам з магамі золата, ладаны міра разляцеліся ў пыл, сталі жменькамі жвіру для карчмы, дзе дарога вядзе да нябыту. Дзе Марыя? Пра гэта не знаюць нічога, ні магіла, ні неба. Адказу не будзе. Ну а Бог? У труне. Нават шэпчуцца людзі, што няма і не было тут ніякага Бога. Дзе ж цяпер Магдаліна? А тая няўцешна ўзіраецца ў смерць і не чуе скавання. То вяртайся назад, ты спазніўся так смешна, ды няма ні нагод, ні прычын для вяртання. І пяройдзем да... Дякуй. І пяройдзем да Леапольда Стафа, я думаю, прадстаўляць якога не трэба, і Абодва, зрэшты, паэты выдадзены кнігамі па-беларуску. Лесьмян не аднойчы пачаў гэтую высакародную справу Олег Мінкін сольна, а скончыў калектыў перакладчыц, уключна з Кацярынай Маціеўскай, не скончыла, працягнуў у серыі «Паэты планеты», але, наколькі разумею,
прачытаны пераклад пазнейшы ў кніжку не ўвайшоў. Відаць, гэта нагода для чакаць трэцяга Лесьмана. А Леапольд Стаф, які таксама пачынаў як бы дэкадэнтам і расце адтуль з маладой Польшчы, ператварыўся ў неокласікам, можна назваць, да, і лічыцца такім, уласна кажучы, вызначае плынь, стыль, каноны класікі. Ён перажыў другую сусветную, ён пісаў верлібры у дыалогу, скажем, з Ружевічем і Гербертам у пазнейшыя гады. Ён пабыў, было некалькі Леапольдаў Стафаў, якія такі класічны канон зліваюцца, але Кацярына, што спецыфічнага ў ягоных калядах? Ведаеш, тут гледзячы з чым параўноўваць. Калі параўноўваць з Лесьманам, то ён поўны святла, радасці і так далей, але, напрыклад, калі разглядаць вось той верш, які я пераклала на сёння, ён мне спадабаўся таксама пэўнай двухсэнсоўнасцю. Ну, то бок, у добрым вершы нічога не можа быць адназначным. Вось, і я хочу паказаць гэты добры верш, спадзяюся, в арыгінале ён таксама атрымаўся. У арыгінале называецца «Гвязда», такім чынам зорка. У небе свяціла зорка, свяціла над кожным домам, даўнім святлом калядным, усім з дзяцінства вядомым. Да самай зямлі звісалі і рассцілалі ззянне доўгія зорныя промні, кожны прамень жаданне. Не магі прыйшлі да зоркі, магі ўжо трохі старыя, а калядоўшчыкі з вёскі, простыя дзеці малыя. Схапілі зорку за промні, як звон за вяроўкі ў званіцы, хай не ўцякае на неба, хай на зямлі прамяніцца. Моцна трымаюць зорку, не адпускаюць увысі. Цяпер засталося толькі, каб нашы жаданні збыліся. Дзякуй. Здорава. Шчыры дзякуй. Пытанні да Кацярыны і аўтараў можна, шаноўныя слухачы, нашы гледачы, звяртайцеся, задавайце, як і да іншых нашых сумоўцаў, якія далучацца да размовы. В прынцыпе, разам з Лесьманам, Стафам пачынаецца 20-е стагоддзе з сур'ёзнымі не толькі інтэлектуальнымі, але экзістэнцыйнымі выпрабаваннямі чалавека. Да? Таму часам калядкі нагадваюць такую, каб уже разумнымі словамі палохаць, вялізную тэадыцэю, размовы пра ўсё добрасць ці не Господа, у ягоной усімагутнасці, у ягоную слабасць, калі як суіснуе паняцце боства, абсалюта любові і святла з існаваннем зла у свеце, а 20-е стагоддзе, як ніякае іншае, выпрабоўвала чалавека і на трываласць веры, і на трываласць аптымізму, на чалавечнасць. Яшчэ я пачну з даваеннага тэксту, які стварыў аўтар, чыю кніжку, якраз такі першую львоўскую кніжку 33-го года, это афарыст, сатырык Станіслав Ежы Лец. Гэта ягоны верш «Вігілія». Мы апынаемся ў свеце, ведаеце, дзесьці паміж героямі Дыкенса. З аднаго боку, вось ён афіцыйны цуд, а з другого боку, вось яна сацыяльная несправедлівасць. Лец, чалавек левых поглядаў, досыць ершысты у маладосці, натхнёны расійскім і польскім футурызмам, іншымі авангардыстамі, і ягоная вігілія не адназначная. Як гэта ўсё выглядае? Максім Танк ранні падпісаўся пад кожным радочкам. Як гэта ўсё выглядае вачыма знядоленага, адрынутага, голоднага чалавека? І będzie stała sosna w parku, i śnieg podobny naftalinie. Chichocąc będzie światłem do gwiazd, dziurek w granatowym papierze. Wszystko będzie zimne i sztuczne, jak bajki o zmarzłej dziewczynie, które będą w pięknych oprawach,
w domach pod choinkami leżeć. Przez cieradlanej bieli śniegu nie zbruczy wypłoszony zając i ciszy klawiszów nie trąci szept czyichś przestraszonych kroków. Gałęzi jedyną ozdobą, jak na choince wielki pając, będzie się huśtał trup człowieka z zamarzniętym przerażeniem w oku. Myślami ostrożnie przebiegł strach jak złodziej po skrzypiących schodach, a jednak to było nieprawdą, choć rzeczy te dzieją się co dnia i tylko ponuro wykwitło, jak białe za szybą ogrody w gwiazdkowej wystawie cukierni, myślą zgłodniałego przechodnia. Я дазволіў сабе перакласці назву вігілія не проста куццёю, але і словазлучэннем поснае куцця, разумеючы поэнту, фінал верша. Думаю, што вы пагодзіцеся з магчымасцю такого падыходу. І будуць сосны в сонным парку і гурбы з пахам нафталіну. Праз дзірку ў папяровым небе з іх зорачка смяяцца будзе. І будзе холадна ў казцы праз зледзянелую дзяўчыну, якую ў вокладцы прыгожа паклалі пад ялінку людзі. Спужаны заяц не скамечыць крухмальнай белі наваколля, музычнай цішы не парушыць хада спалоханай паненкі. Ды нібы ёлачная цацка, самотны шыбенік міжголля, каўнерык мішуры на шыі і ў страху састываюць зрэнкі. Як злодзей па рыпучых сходах дрыготка па хрыбце прабегла. І хоць усё было няпраўдай, так адбываецца штодзённа, так адбіваецца сцюдзёна вітрына снежаньскага пекла, агні калядных цукер у галодных думках маладзён. Але, шаноўныя калегі, сябры, нават сам Лец, я думаю, што праз 10 год зразумеў, якім наіўным быў ягоны бунт супраць свету, ягоны бунт у міжваенным Польшчы, ягоны бунт у 30-х, калі з намі усімі, з чалавецтвам, з гэтым рэгіёнам Еўропы здарыўся Халакост, здарылася Другая сусветная вайна, з Польшчай, як і з нашай краінай, здарылася нацысцкая акупацыя, і калядкі сапраўды зрабіліся нагодай пошуку святла ў цемры, пошуку надзеі ў бясконца цяжкім становішчы. Калядкі азмрочваюцца кантрастамі. Анёлы выглядаюць не так ідылічна, як малявалася нашаму земляку Францішку Карпінскаму напрыканцы 19 стагоддзя. Будучы набеліст, а у той час віленскі катастрафіст Чэслаў Мілаш свае каляды, я буду чытаць беларускі пераклад Олега Мінкіна, бачыць у дыялогу анёлаў і Божай маці. Яны прыходзяць, а яна ледзь не гоніць іх з парогу. Нядобрыя анёлы, запляміце вы стою, хоць срэбныя ў вас крылы, і густа кроў пакрыла. О, матка, над зямлёю з чырвонаю расою ляцелі мы штосілы і замачылі крылы. Нядобрыя анёлы, з абдзёртых крыл упала, на лоб яму крапліца, густая, як жывіца. О, матка, глянь, што стала, з чала яго заззяла крыві крапліца ў шыркі, дзівосны бляск зыркі. О, матка, глянь, што стала, і яна ўгары заззяла над цёмнай ноччу земскай, ёсць зоркай бэтлеемскай. Глорія, Глорія, in excelsis Deo. Варшава, 1942 год. Чэслаў Мілаш. Гэты верш потым увойдзе ў культавую кнігу «Пацалення, выратаванне», выйдзе ў 45 годзе, падсумоўваючы трагічны ваенны акупацыйны досвед паэта, які перажыў катаклізмы, які уратаваўся, але зараз будзе справядліва прачытаць 2 калядкі
двоих паэтаў з нашмат больш трагічным, чым у Мілаша, лёсам. Першы з іх загінуў 23гадовым. Увогуле мы сёння актыўна згадваем герояў. У нас сёння апошнія чытанні з цыклу у гэтым годзе, таму маем поўнае права раз-пораз згадваць герояў, якія ўжо гучалі ў ранейшых нашых сустрэчах. Кшыштаф Каміль Бачынскі, герой папярэдняга нашага чытання, але тут ён выступае з адным вершам «Калядка». Белые, бялюткія анёлы, вы чаму сабраліся наўкола? На дрыготкіх крызлах неслі ў яслі яскарку, што ў чорнай ночы гаслі. Ці хацелі ката збіць са следу, што пачаў крывавую бяседу, нібы кветкі срэбныя паўсталі, на магілах волату са сталі. Рыцар, што ў сцюжы без надзеі гінуў ад куляў і завеі. Цёмны змрок анёлы ў нашым краі, цёмны снег і зоры і кахання, і пад цёмнай хмараю ў адчаі наша сэрца цемрай хутка стане. Белы, бялюткія анёлы, хай адкрыл святлее ноч людская, хай надзею убачыць кожны кволы, той, хто рукі і вочы апускае, хай дарогу знойдзе недарэка, хай даскаче рыцар невясёлы. Чалавек, да Бога чалавек, бел, бялюткі анёл. І бачыце, чым змрачней пачынаюць калядкі гэтае пакаленне трагічных паэтаў, тым святлейшым кантрастам гучыць як бы яе заканчэнне. Верш, які з глыбіняў роспачы нясе надзею. Яшчэ менш гэтай гармоніі у калядцы «Коленда Затроскана», так назваў яе ў арыгінале, паэт Тадэвуш Бароўскі. Ён маладзейшы на 1 год ад Бачынскага, які памёр ад кулі нямецкага снайпера, загінуў падчас варшаўскага паўстання. Тадэвуш Бароўскі да пачатку паўстання трапіў у спачатку турму, а потым концлагерны нямецкі палон. Тадэвуш Бароўскі перажыў Дахау і Асвенцым, дэбютаваў у польскай літаратуры з кнігаю апавяданняў у нас у Аўшвіцы, але паралельна і, можа быць, перадусім быў паэтам, лірыкам, і ягоная калядка, яна чымсьці лагерная калядка, яна з таго боку калючага дроту выглядае, як бы малюе сітуацыю, дзе неба крышачку жыве асобна, а зямля асобна. І матывы трагічнай іроніі з гэтай дыстанцыі растуць. Гэтую калядку пераклаў, а зрэшты, давайте я пачну з арыгіналу «Коленда Затроскана». Жвоку лежит на щане, маржні детську і зембне, ах, жучче то śpiewanie, anielskie i podniebne, chuchajcie mu w paluszki, przynieście mu pieluszki, otulcie w ściano głębiej, bo się nam dziecko przyziębi. Anieli, archanieli, gdzieżeście się podzieli, zdejmijcie dziecku diadem, dajcie mu czekolady, wypędźcie lód natrętny, zagaście skrzydeł blask święty, uciszcie rajskie pieśni, niechaj się dziecko prześpi, niech idą z progu królowe, matka da dziecku mlek, niech dziecko będzie Bogiem, nim dziecko będzie Bogiem, dajcie być człowiekiem. Фантастычны расійскі перакладчык светлай памяці Анатоль Гілеску вельмі тонка, мне здаецца, перадаў эмоцыю гэтага верша. В яслях на мёрзлом сене кроху колотит дрожью, да прекратите пение гимны во славу Божью, ртом отогрев ручонки,
Чтоб не простыть, мальчонки, запеленайте туже, сеном укрыв от стужи. Ангелы, где вас сносит? Что там волхвы гундосят? Мирры взамен и злата дали бы шоколада. Хватит вокруг толпиться. Пусть отдохнет ребенок, пусть себе отоспится и наберет стеленок, чтоб дотянуться мог он до материнской груди, прежде чем станет Богом. Пусть поживет, как люди. Як треба мець фантастычна трагічны досвед, каб мець права на такі ракурс, на такое гледзяшча на гэты свет. Тадeusz Бароўскі, які перажыў два канцлагеры і турму, які вярнуўся да мірнага жыцця, але так і не змог да яго адаптавацца і скончыў праз некалькі год у 28 жыццё самагубствам. Вось такое пакаленне ў часы другой сусветнай звярталася да калядных матываў. А зараз таксама аўтар, герой адной з нашых папярэдніх перадач, аўтар якога дапаможа нам у найлепшых сваіх радках агучыць па-беларуску Марыя Мартысевіч. Зараз яна да нас зараз запусціцца ў ўключэнне. Я толькі скажу, што гэта пасляваенны Галчынскі, які таксама, як Тадeusz Бароўскі, перажыў 6 гадоў нямецкіх лагероў, каб у 46-м пасля вайны вярнуцца ў Польшчу. І вельмі непроста шукаць шлях праз ідэалогію, скажем. Ён быў усенародна любімым паэтам, але каб пры гэтым не крыўляцца, не прыстасоўвацца, не ствараць агітак, Галчынскі часам шукаў схову ў буфанадзе, у клоунадзе, станавіўся на галаву, альбо ў чымсьці вельмі тонкім, сямейным, інтымным, у дзіцячых успамінах пра маму, пра рана памерлага брата, тое, з чым асацыюецца у Галчынскага ягоная калядная, кракаўская нізачка перад запаленнем хоінкі, якую па-беларуску перастварыла і зараз агучыць Марыя Мартысевіч. Вітаю, дорогие глядачи. Я Мария Мартысевич, перакладчица Константа Іллеўна Галчынскага, одна з, і гэтым вечарам хочу прачытаць для вас ягоную паэму «На запаленні хуінкі» ў маім перакладзе. По-беларуску яна называецца «Пакуль не гарыць ялінка». Частка першая. Уступ. Вось і дзень, нібы грузчык, хіліцца. Трэба выбрацца ў горад. Вігілія. Над вячоркам туманным вальней мне па вуліцах Кракава ходзіцца. Кракаў, ён сецесійная модніца у біжутэрыі штучных вагней. Частка другая. Прамова да вуліцаў. У мімавольнай форме песенкі. Сёстры мае вуліцы, люблю вас. Таму прычынай тое, што вы мне айчына. Мой дождж, мой ветер, мой снег. А снег пахне лілеей, дажджом бы віном п'янею. Гляджу, як на вас шалее хуткі 20 век. На ўзгорку далёкім стану, у ім горад зачараваны, вы цячэце за мною з прыгажосцю найпрыгажэйшых рэк. Сёстры мае бясконцыя, сёстры мае вуліцы, то сонца ў вашым аконцы, то ў месяц да шыбаў туліцца, караблікі папяровыя па вашых пускаў вадасцёках, о парад музычных скарбонак, о філармонія змроку. Хто яшчэ так расчуліць у стане, што ўсё патанае ў тумане? Хто яшчэ так на вуха прашэпча, не сумуй, не журыся, старэча, увесну птаствае лісце, улетку канцэрт дажджысты ты, увосень пыл залацісты, узімку ветер і снег, а снег пахне лілей,
вы вином, ветром п'янею. Гляджу, як на вас шалее хуткі 20 век. Дык вось жа, майце на ўвеце, мільён маю сёстраў у свеце, і ў мяне не пакрасці гэтага шчасця. Вуліцы, вуліцы, вуліцы. Частка 3. Анамальны хірамант. Дзе зорка зазяе? У храме. А дзе паненкі? У краме. Паненкі фасуюць ласункі. У краму ўвайшоў хірамант. За ім тень хіраманта. І сказаў хірамант: мне, дарагуша, 2 мільёны трубачак з крэмам. Папрашу абысціся без глупых жартаў. Чым магу дапамагчы? 4 мільёны. А зрэшты не варта. І выйшаў. І знік уначы. 4. частка. Цяжкія наступствы п'янства. Вуліцою едуць дрожкі. Фурман на падпітку трошкі. Да таго ж гарлае ёлупень конны. Патрабую адмены сухога закону. Патрабую адмены траля-ля-ля-ля. Карацей, не знесла яго зямля. Ён раптоўную смерцю на козлах канае. Так табе бошка дурная. Конь пысую крутіць, сцішвае спрыт, міргае вокам пахмурным і кажа: гора ж маё, нябыт, сышоў яшчэ адзін фурман, а снег танчыць вальс. Лекар піша даведку, газетчык апрошвае сведкаў. 5. частка. 80 вартавых і адно блюзнерства. На іншай вуліцы мокне ахова. Церлібум, церлітум базычным едуць вартавыя і памылкова граюць на трубах пазычаных. Я сёння такі сентыментальны, што магу гандляваць слязьмі. Адрэзка: гатэль фенаменальны, пакой нумар 303. Снег ідзе памылкова, і брук пакрыты слатой, і вецер дзьме памылкова, а прагноз быў зусім не той. Дзень цудоўны, сонца і мароз, і хмары непастаянна. Вось які быў святочны прагноз святога Карбініяна. А тут снег ідзе капітальны, і сыпе, і я сёння такі сентыментальны, што магу гандляваць слязьмі. Частка 6. Ветер. Ветер, ветер на Божым свеце, на свеце паўсюдна ветер. Кажаце, снег, апраменьце, а дзе чулі вы гэткі вось ветер? Кажаце, страх. Дзе ж толькі взяць каньяку на гэткі страх? На снегавай хмары сядзіць вы на белым быку, таўсты Себастьян наш Бах. Лірыка, музыка, ўсё вышэй узносіла сэрца маё, калі ў ветры адной з парыскіх забей паха чуе ў палэшаё. У хмарах арган, сярод хмар херувімы, хмарам камандуюць: грайце. Што страцілі мы, што згубілі ў жыцці мы, у Баху ўсё знойдзем, браце. Частка 7. Вяртанне. А павінна ж недзе паблізу віцца, але дзе яна, як знайсці? Вуліца скрадзенага дзяцінства, вуліца шчодрай куцці. На вуліцы гэтай стаіць знаёмы, далёкі ад райскага саду, дом як дом, але дом, дзе ты дома, дом тваіх першых калядаў. Каля брамы камень той самы, і пытаецца той самы брамнік: дзе ты быў столькі год у паэце? Да так, вандраваў па свеце. Уверх па сходах шпаркай хадой знойдзеш маму, такой маладой. Побач татар чарнее вусамі, такі ж самы, і дзед такі ж самы, і брат, які меў карыну, ды памёр, бо схапіў шкарлятыну. Вось бацька ківае маці, што ўжо зорка на небе блізкая, што ўжо час аплатку ламаці, і ўсе сыходзяцца блізка-блізка. І трымаюць сэрцы ўрачысцей, чым дрэва, лісцік пры лісце. І ціша, і ёлкі ззянне, а на вершалінцы анёлак, і зяхцяць на вокнах герані ад свежых міжёлачных голак, а ў куточку кладзе ў вусны брацік акарыну, калядку зайграць. Баю-бай, Езуню, Божая перлінка, баю-бай, Езуню, моя ты дзядзінка. З надыходзячымі калядамі Новым годам. Дякую, дорогая Мария. Мы адчулі, што свята Божага нараджэння, каляднае свята, гэта сямейнае свята. Мы адчулі галасы маленькіх хлопцаў, сыноў Марыі Мартысевіч. Мы адчулі, зрэшты,
пачулі прекрасны пераклад. Вось з гэтай кніжкі, гэта першае выданне Галчынскага по-беларуску 2006 года, «Сёмае неба». А я вам прочитаю один текст з найновейшей книжки белорусского Галчынскага, якая вышла у моих перакладах у серии «Поэты планеты». Это таксама пасляваенны верш, спроба показать каляды праз святочную атрибутыку, показать сакральное праз профанное, далекое, здавалася, от вечного и святого, праз ритуалы, писання калядных листов, калядных паштовак, калядных тэлеграм. Слухаючы, як гэта ўсё па-святочнаму адбываецца ў Галчынскага, згадвайце, што ёсць персонажы, ёсць нашы сябры і калегі, якім зараз паштоўкі, лісты найбольш патрэбныя. Пішыце ім, і не толькі на каляды. Константы Ільдэфанс Галчынскі. Трубы каляднай пошты. Сёння зноў праз мора і лес мчыцца пошта на крылах і без. На каляды цудоўныя змены. Кожны раптам зрабіўся пісьменны. Хто пяра не бярэ цэлы год, сёння піша паштовак 500 ці 600. Лісты з віншаваннем Франя і Маня шлюць, бо калядная ў іх лістаманія. Учора ў Кракове проста на рынку лісты разарвалі паштовую скрынку. Пішуць усе. Не пытайце, навошта. О, зноў калядная пошта. Апошні масток праз апошнюю рэчку, і пошта ўварвецца і ў ваше мястэчка. Цераз сумёты імчыцца ў фургон і дзьме ў свой паштовы кляксон. Лісты і пасылкі для мамаў, для татаў, дзеткам прэзенты, шчаслівых свят. У аддаленні 4 акенцы. У кожным акенцы па мілай паненцы. Мне, калі ласка, 2 тэлеграмы адправіць і ліст заказны для мам. А яшчэ я купіў жонцы котачку. Канарэйка ўцякла цераз фортачку. Рыбка вялікая здохла. Малую котачка з'ела. Моцна цылую. І 2 тэлеграмы для пана Ансельма. Калі ганарар і дзе грошы, шельма. І калі ласка, пакетик цыбулі. Так, бандеролю, бо гэта дзядулю. Хоць блізка, але дзед будзе рады, што родны ўнук не забыў на каляды. Улодзь бандероль, тэлеграмы ў Гдыню, ліст заказны ў Варшаву, багіня, дзякуй, красуня, вы цуд між дзяўчатаў. Да пабачэння, шчаслівых вам святаў. Кожную хвілю, зранку да вечара, пошта працуе нястомная і вечная, хутка, надзейна, нізкія кошты. Пошта спадарства, калядная пошта, елкі мільгаюць, слупы і драты. Едзе фургон, а ў фургоне лісты. Зайцы, уцекайце, з дарогі, ласі, впэлюсь, гані, заказны вязі. Лісты для цывільных, лісты для арміі, і для Уроцлава, і для Варміі, з вершыкам лісту Шчэбжышын Хрушчу. Я атрымаць гэткі самі хачу. Мчаць паштары, іх заўважыць не цяжка. Золотом трубаў, зяе фуражка для гораду і вёскі, палацаў і хатаў. Пошта для ўсіх. Шчаслівых нам свят. Пакуль у дамах граюць на піянінах, смажаць карпаў, котлеты і дранікі. За вокнамі кружацца 30 мільярдаў снежынак. Холодныя кветкі на шыб. Ратуйце, патаннікі. Ой, цяжка ў завею брысці па штару з лістом, з інваліднай пенсіяй. Па ўсіх паверхах, уніз і ўгару, вавёркай у коле, наперад і з песняй. Заўсёды ўсё тое ж, хоць розніца фон, хоць пеўні пяюць, хоць запаляць неон, з лістом ці пасылкай, стары ці дзіцё, чакаць мне яго всё жыццё. Бо поштай можна адправіць што хочаш. Сэрца, ці боты, ці вершы ў слупочак. Я кахаў цябе ўлетку і ўвосень. Я кахаў узімку і вясной. Можа 9 год, можа 8. Я з табою, а ты са мной. Не ўяўляю сябе самога без цябе, як ноч без агню. Ты параза моя і перамога, сон і ява, якую сню. Калі маё сэрца любоў разарве,
Згадайце, як я, без цара ў галаве, на месяц ляцеў пад Катрынку. Кіньце пяро маё ў віслу, сябры, цела на ўсе 4 ветры, а сэрца у паштовую скрынку. Константа Ильдефон Галчинский, 1948, трубы колядной пошты. Пишите листы, дорогие сябры, у нас есть адресаты. Само собой, поднятая як бы у між тэкстаў, паміж радочкамі тэма, я думаю, што мы яе працягнем з Марынай Казлоўскай, якая паспяхова перакладае паэта наступнага пакалення, аднаго з, на жаль, ужо светлай памяці, хоць некаторыя прадстаўнікі гэтага пакалення яшчэ жывуць і плённа працуюць. Гэта паэты 60-х, паэты, якіх называюць паэтамі новай хвалі. І адзін з лідараў гэтага пакалення, які пачынаў з экзістэнцыяльных пошукаў, з спробы свой дысідэнцкі досвед адлюстраваць, перадаць трывожнае адчуванне, уласна кажучы, канца 70-х у Польшчы, калі здавалася мала надзеі, калі здавалася лютуюць сілавікі, калі здавалася да цябе, як сёння, скажем, да прэс-клуба могуць прыйсці з ператрусам, але ніхто не адмяняў гэтага права пісаць калядкі, пісаць на каляды, хоць далібог. Дзіўная гэта калядная лірыка. Станіслаў Баранчык у перастварэннях Марыны Казлоўскай. Калі ласка, Марына, адгукніся. Прывітанне. Так, сапраўды, я прачытаю 2 вершы, і яны нам, на жаль, будуць вельмі блізкія і ў сённяшняй нашай сітуацыі вельмі зразумелыя, але трэба памятаць, што гэта вершы пярэдадня салідарнасці. І яшчэ трошкі, і ўсё памяняецца. Адпаведна, гэта вершы цемры, пасля якой прыходзіць світанне. 3 мудрацоў, 3 цароў. Не тыя, каго мы чакалі. Адпаведна, паводле Баранчыка. Прыйдуць, відаць, пасля Новага года, як заўжды, вельмі рана. Кляшчамі званка за голаў цябе вырвуць з ложка, агаломшаны, як немаўля, ты адчыніш ім дзверы. Блісне зорка пасведчання. 3. У адным з іх пазнаеш з бяздумным здзіўленнем, гэты свет такі цесны, свайго школьнага сябра. З тых часоў ён зусім не змяніўся, адпусціў толькі вусы, ды, здаецца, крыху памажнеў. Зойдуць. Блісне золата іхніх гадзіннікаў. Гэты золак такі шэры. Дым ад іх цыгарэтаў запомніць спакой пахам кадзіла. Для камплекту не стае міра, падумаеш паўсвядома. Пяткай, штурхаючы пад фатэль кнігу, якой не павінны знайсці. Што гэта, власна, такое міра? Трэба як-небудзь урэшце даведацца. Вы пойдзеце з намі. Ты пойдзеш з імі. Гэты свет такі белы. Гэты фіят такі чорны. Гэты свет быў такі вялікі. І яшчэ адзін верш. Ужо, можа быць, не калядны, але верш, які ёсць пажаданнем самому сабе. Навагодні верш, якім, лічыце, заканчваецца дзесяцігоддзе, 31 снежня 79-го года, ўжо хутка. Гэта час, калі мы даём сабе многа абяцанняў, якія традыцыйна пасля пракрастынуем і не спраўджваем. Ну вот зычу, каб у гэтым годзе тое, што вы загадаеце, ўсё-такі з намі здарылася. Думаю, што ў нас ва ўсіх адно жаданне. Ужо хутка. Ужо хутка за сябе вазьмуся. Вазьму сябе ў рукі. Навяду парадак у шуфлядзе. Абдумаю ўсё да канца, залячу зубы, запоўню прабелы ў адукацыі. Зранку пачну рабіць зарядку. Слоўніку зірну словы, значэнне якіх я ніяк не магу зразумець. Болей шпацыраў з дзецьмі, размераны лад жыцця. Адказваць на лісты, піць малако, не распыляцца. Болей праца над сабой, наогул быць сабой, быць урэшце толькі сабой. Але, власна, як гэта зрабіць, калі ўжо, прычым гэтак даўно, гэтак я. Я гэта я. Застаецца пажадаць быць сабой у новым годзе. Дзякую.
щирый дякую. Думаю, что наш полилог сённяшних калядных вершаў был бы неполный без этого, может быть, самого актуального сегодня мотиву. Щирый дякую, дорогая Марина. Покуль мы читаем упарта, стабильно мужчынскую лірыку усіх стагоддзяў. Жанчыны у польскай літаратуры, у польскай паэзіі пішуць пра каляды, натхняюцца святам Божага нараджэння, робяць гэта непараўнальна інтымней. Першае, што прыходзіць у галаву, гэта нейкі ўнутраны канфлікт, нейкая тонкая нота лірызму, кахання і недагапоранасці гэтага кахання. Святы, цуд, все, што блішчыць мішурамі, агеньчыкамі, елінкай і падарункамі, ёсць толькі непазбежны фон для гэтай лірычнай недагаворанай ноты. Прачытаю вам верш жывога класіка Эвы Ліпскай, паэткі, якую не адносяць да новай хвалі, але яна іх равесніца, верш на святы. На святы можна ўрэшце вымкнуць тэлефон. Калі народзіцца Бог, пагрукае суседка. Гляджу Касабланку з усё такой жа схільнасцю да лірычных вступлений. Смакую самоту. Плюс гарачае малако з мёдам. Шосты палец на руцэ выстуквае літары. Больш не напишу нічога. Працяг вечар. Не датыкай. Эва Ліпская з беларускай кнігі «Дзень усіх жывых». І з той же самой серыі логвінаўскай, серыі сучаснай польскай літаратуры, верш яшчэ аднаго жывога класіка, аднаго з бясспрэчных фронтменаў новай хвалі у Польшчы, познанскага, а потым кракаўскага паэта Рышарда Крыніцкага. Верш, натхнёны адначасова каляднай традыцыі і польскай літаратурнай традыцыі, паэтычнай традыцыі, скажем, Збігнева Герберта, і ноткі паслання пана Огіта выразна у ім чуюцца, але вандроўка, у якую запрашае наш, метафізічная вандроўка, у якую запрашае нас Крыніцкі, у пэўным сэнсе калядная вандроўка за святлом падарожнай зоркі. Анджею Урбановичу выпраўляйся у вандроўку. Выпраўляйся ў вандроўку, нерухому, што наблізіць да цябе рухомы свет, прывідную вандроўку, што зробіць цябе рэальным у яскравым белым світанку, у непранікальную цемру, найчысцейшую светлыню, што не мае канца і пачатку, светлыню, што толькі і ёсць. Мінаючы бясконцыя вакзалы, часам адзіны твой сталы адрес, забываючы твары улюбёных вораг і найдалейшых сяброў, забываючы імя каханай жанчыны, каб лепей яе запомніць, каб не стала адно адказам на пытанні, якіх задаваць не мусіш, бо можаш раніць, перамагаючы сон, чароўную недагаворку смерці, адмаўляючыся ад чарговых уцёкаў, маленькай метафоры бясконцасці, што хаваецца у любой чалавечай справе, у падарожжы. Смяротна, у якім ты ўваскрэснеш, у падарожжа да невядомай краіны, сталіца якою можа быць таямніца, а любая жыхарка завецца блюзнерча прыўкрасным імем Марыя. Хай цябе не падмане спакуслівы водбліск ліхіх чалавечых справаў, хай вядзе за сабою яшчэ не народжаны, безназоўны зорка. Крыніцкі і
ягонае запрашэнне у калядную вандроўку. І апошні аўтар, не адзін, а, можа быць, некалькі вершаў, якога хочацца прачытаць, гэта паэт, аўтар. Пісаць калядныя вершы яго як бы схілялі не толькі капрызы паэтычнага натхнення, але і непасрэдны абавязак служэння чалавеку на варце. Гэта паэт і ксёндз, святар. Ён пражыў доўгае жыццё, народжаны на пачатку 20-го стагоддзя, пражыў яго і памёр у 21-м стагоддзі. Дзесяцігоддзямі ён служыў у варшаўскім касцёле на кракаўскім прадмесці, перакладзены на шматлікія мовы, аўтар шматлікіх кніжак, хрэстаматыйны, любімы, вельмі сур'ёзны і вельмі несур'ёзны, як на святара, стваральнік, можна сказаць, рэвалюцыйнай паэтыкі у каталіцкай паэзіі, вельмі неправільны, але ў найлепшым сэнсе гэтага слова, неправільны, парадаксальны, умеючы паставіць з ног на галаву, але не схібіць, не памыліцца ў найважнейшых рэчах. Ксёндз Ян Твардоўскі, верш з цытатным калядкавым назовам у беларускай версіі «У Бэтлееме, у Богім доме». У тую ноч, якая яшчэ не ведала, што яна святая, ні лісліўцы, ні падлізы, ні кандыдаты ў саноўнікі, ні службоўцы, ні спрытнюгі, ні ганарліўцы, якія былі там першыя, ні рэпарцёры з таленавіт, ні журналісты, але найбліжэйшы, заўсёды родны, непісьменны, з вялікім сэрцам. І тыя магі, што шукаюць, беглі стрывожаны. Ці не прастудзіўся ён, ці зорка яго не спалохала зблізку, ці сухія ў яго пелюшкі, ці не ахрып ён пад пекныя спевы анёл, ці не колка яму насенне, ці асёл не брыкнуў свайго большага брата, паважнага вала. Пакуль разумнікі абураліся, усемагутны Бог стаў чалавечым дзіцем і бязрадна выцягнуў рукі. А свет не перакуліўся, толькі згорблен, усміхнуўся і пачаў выпростваць спіну. 1970-1995 год, 25 гадоў трымала паэта гэта тэма. Пра фіранкі ў стайні. Каб тады, у святую ноч, калі свяціла адна зразумелая зорка, яны прыйшлі да цябе з верай, што трэба ўсё мець, каб не перастаць быць, баючыся бездапаможнасці твайго нараджэння. Можа, яны укрылі цябе цёплую коўдру, павесілі ў стайні фіранкі, справілі святому Язэпу пальчаткі, а лепей тоўстыя рукавіцы, правялі цэнтральнае ацяпленне. Самае важнае, прасілі для цябе ў жылканторы кватэру з выгодамі, каб ты не туліўся па чужых кутах. Скептыкі убачылі у гарэзлівым восліку траянскага поні з нячыстым сумам, спасылаючыся на дэкларацыю правоў чалавека і грамадзяніна і ўсе дэкрэты пра свабоду веравызнання. Паэты упрыгожылі Бэтлеем лірычнымі выкрунтасамі, мастакі мазалі б залатым пэндзлем. У найлепшым выпадку табе маліліся, як маленькаму алігарху, якога наўмысна паклалі тут на сен. А ты тлумачыў бы шырока адкрытымі вачымі, тулячыся шчакою да замерзлай маці, што ты напраўду ёсць. І таму аддаеш усё. І апошняе, хай гэта будзе эпіграфам да нашых сённяшніх чытанняў, з хуліганскім амаль
з заканчэннем, але аж ніяк не пярэчыць гэты верш сутнасці свята, якое мы чакаем і цуду, да якога мы цягнемся. На што існуе раство? Хай яшчэ адзін сінонім гэтых калядных назваў — Божае нараджэнне. Каляды, раство прагучыць. На што існуе раство? На што мы ўглядаемся ў зорку? На што спяваем калядкі? На тое, каб вучыцца Божай любові. На тое, каб паддаваць адно аднаму рукі. На тое, каб усміхацца адно аднаму. На тое, каб адно аднаму прабачыць. Каб ніводная чараўніца праз 30 гадоў не зрабілася ведьмай. Гляджу на гэты год напісання, год майго нараджэння і усміхаюся ад таго, якая цікавая, найбліжэйшая нам, адна з самых блізкіх нам літаратура, як мы, збольшага разумеючы мову, дачыняючыся і бываючы ў гасцях, колькі нам яшчэ адкрываць і адкрываць шэдэўраў суседскай нам літаратуры, рабіць яе сваёй. Тое самае, дарэчы, і нашых польскіх сяброў, чытачоў датычыць. Няхай яны адкрываюць найцікавейшае ў беларускай літаратуры. Няхай словы робяцца справамі. Няхай нашае каляднае варажбіцтва набліжае цуды, якіх мы чакаем. Дарагія сябры, дзякуй за увагу, за тое, што былі з намі, слухалі, глядзелі. З надыходам святаў, вясёлых калядаў, шчаслівага новага году і ўсяго найлепшага нам